Другі дзень шматтысячнага фестывалю пратэстантаў у Менску, скасаванне авіярэйсаў з Менску ў Маскву і вынікі фіналу Еўрабачання. Пра гэта і не толькі апавядзём у кароткім выданні навінаў нядзелі 17 траўня. Вітаю! У Менску сёння другі дзень пратэстанцкага фестывалю надзеі. Напярэдадні падзеі, што праходзіць на Чыжоўка-арэне, сабрала больш за 7,5 тысяч удзельнікаў. Перад імі выступіў вядомы амерыканскі прапаведнік Фрэнклін Грэем. У сваёй прамове госць ЗША, акрамя таго, што падзякаваў за дапамогу арганізацыі падзеі, папрасіў сабраўшыся устаць і памаліцца за Лукашэнку. Ды за Пуціна, тых, хто прыехаў з Расіі. Сам жа ён абвясціў, што будзе маліцца за Дональда Трампа. Фестываль у Чыжоўка-арэне выклікаў сапраўдны аншлаг. Таму некаторыя ахвотныя увогуле не здолелі трапіць унутр памяшкання. Ажыятаж падагрэла і тое, што ўваход на фестываль быў вольны. Аднак пабачыць выступ пастара ЗША маглі толькі тыя, хто меў запрашэнне. Іншым прапанавалі паглядзець трансляцыю ў малой арэне. У гэты ж дзень шматлюдную акцыю зладзіла беларуская праваслаўная царква. Вернікі разам з духавенствам прайшлі па Менску крыжовым ходам. Цытата ў падтрыманні сям'і. Паводле дзяржаўных медыяў на ім сабраліся больш за 2000 асобаў. Сотні беларусаў не даляцелі ў Маскву. Пасля начной атакі беспілотнікаў на расійскую сталіцу у аэрапорце Шераметьева скасоўваюць і затрымліваюць рэйсы з Менску. У прэс-службе аэрапорту паведамілі пра падзенне беспілотніка. Аднак запэўнілі, што праца працягваецца ў звычайным рэжыме, бо скепкі дрона на бяспечнай адлегласці ад самалётаў, а пацярпелых няма. У сваю чаргу выданне «Астра» пісала пра ўзгаранне на трэцяй узлётна-пасадачнай паласе. Таксама пасажыры паведамляюць пра тое, што падчас атакі усе работнікі крамаў і стоек пакідалі свае працоўныя месцы, а людзей прасілі адысці ад вокнаў і захоўваць спакой. Чарговы трагічны выпадак у менскім метро на гэтым тыдні. На станцыі «Юбілейная плошча» памерла жанчына. Ва ўпраўленні сталічнага следчага камітэту выданню «Менск навіны» распавялі, што смерць не мае крымінальнага характару. 79-гадовай пасажырцы раптоўна зрабілася дрэнна. Медыкі хуткай дапамогі, якія прыехалі на выклік, правялі рэанімацыю. Аднак выратаваць жанчыну не здолелі. 13 траўня пры падобных абставінах на станцыі плошча Якуба Коласа памёр 60-гадовы мужчына. Атрымалі штраф ад Дзяржаўтаінспекцыі, не спяшайцеся плаціць. Цалкам верагодна, што рахунак вам выставілі махляры. У Беларусі дзее новая фішынгавая схема. Згодна з ёй карыстальнікам месенджераў рассылаюць фэйкавыя апавяшчэнні пра нібыта запазычанасць перад ДАІ і далучаюць спасылку для тэрміновай аплаты. У іншым выпадку беларусам пагражаюць штрафам. Такім чынам махляры атрымліваюць звесткі банкаўскіх картак. Министерство внутренних дел не использует мессенджеры для рассылки уведомлений и платежных ссылок. Проверить наличие штрафа по линии госавтоинспекции граждане могут самостоятельно только 3 безопасными способами. Через личный кабинет на официальном сайте МВД, в системе ЕРИП, либо при личном обращении в подразделение ГАИ. Оплата штрафов принимаются исключительно через систему ЕРИП и официальные банковские приложения. У Магілёве на вуліцы Габраўскай гарэла кватэра на першым паверсе шматпавярховіку. Ратаўнікі, якія прыбылі на месца здарэння, выявілі задымленне ў пад'ездзе. Звеном ГДЗС проникли в квартиру, обнаружили пострадавшего, вынесли на свежий воздух, передали бригаде 100 помощи. В дальнейшем ликвидировали очаг возгорания в квартире. Калі пацярпелага знайшлі, ён быў у непрытомным стане. Больш падрабязнасцяў у Міністэрстве надзвычайнай сітуацыі не далі. Цяпер высвятляюцца прычыны ўзгарання. А ў Нясвійскім раёне каля вёскі Ужанка загарэўся палігон цвёрдых бытавых адкідаў. Паводле Міністэрства надзвычайнай сітуацыі агонь ахапіў тэрыторыю плошчу каля 250 квадратных метраў. На месцы інцыдэнту працавалі 4 адзінкі тэхнікі ратаўнікоў, а таксама тэхніка арганізацыі, якой належыць палігон. Пажар у выніку зліквідавалі, ніхто не пацярпеў, а прычыны здарэння цяпер высвятляюць адмыслоўцы. Без каментара.
планавых аперацый замены суставаў у больніцах краіны цяпер складае ад некалькіх тыдняў да некалькіх месяцаў. Сітуацыя з чэргамі на эндапратызаванне істотна палепшылася. У сталіцы і ў шэрагу рэгіянальных медцэнтраў тэрміны скараціліся. І толькі ў асобных установах працэс можа заняць больш за паўгода, піша праект «Хрызантэма» на падставе звестак профільных сайтаў. Гэтак у рэгіёнах пацыенты чакаюць аперацыю ў сярэднім ад 1 да 3 месяцаў. Напрыклад, у Берасці і Гомлі ў траўні ўжо аперыравалі тых, хто стаў на ўлік сёлета ў красавіку. У Гарадзенскай універсітэцкай клініцы чаргу на замену каленнага сустава, напрыклад, даводзіцца чакаць даўжэй з мінулага лета. Што датычыць сталіцы, то ў рэспубліканскім навукова-практычным цэнтры траўматалогіі і артапедыі у красавіку выклікалі ўсіх, хто быў у спісах, а новых пацыентаў запісвалі на лета гэтага года. Развязаць праблему з чэргамі на эндапратызаванне суставаў Лукашенко даручыў яшчэ ў траўні 2023-га. У красавіку таго ж года людзям даводзілася чакаць аперацыі ад 2 да 7 гадоў. У Беларусі знятыя ўсе забароны на наведванне лясоў. Аднак абмежаванні працягваюць дзеяць у амаль 40 рэгіёнах краіны. Гэта вынікае з інтэрактыўнай мапы Міністэрства лясной гаспадаркі. Гэтак на Гарадзіншчыне адкрытымі засталіся лясы ў 6 раёнах. У тым ліку ў Астравецкім, Смаргонскім і Карэліцкім. На Берасцейшчыне пад абмежаванні не трапілі толькі 2 раёны – Баранавіцкі і Ляхавіцкі. На Гомельшчыне абмежавання наведвання лясоў у 10 раёнах, а ў Менскай вобласці ў 4. Гэта значыць, што ва ўсіх адзначаных рэгіёнах нельга заезжаць у лес асабістым транспартам і разводзіць вогнішчы. Затое можна проста зладзіць лясны шпацыр і пазбіраць грыбы да ягады. Аднак, як падкрэслілі ў Міністэрстве лясной гаспадаркі, толькі пры выкананні правілаў пажарнай бяспекі. На наступным тыдні надвор'е будзе спрыяць шпацыраванню па лесе і не толькі. У Беларусі ідзе сапраўднае летняе цяпло. Аднак варта ўсё ж браць з сабой парасон, выходзячы з дому. Найбліжэйшыя дні прынясуць і шмат капрызу надвор'я, распавёў у эфіры дзяржаўнага тэлеканалу ОНТ сіноптык Дмітрый Рабаў. Нестабільнасць у пачатку тыдня абумовіць паўднёвы цыклон. Пройдуць дажджы, нават моцныя, а парывы ветру ў аўторак 19 траўня могуць дасягаць 20 метраў за секунду. Ужо 20 траўня тэмпература паветра дасягне плюс 27 градусаў. У выходныя дні слупкі тэрмометраў у паўднёвых рэгіёнах краіны дабяруцца да адзнакі плюс 28. Аднак таксама магчымыя дажджы і навальніцы. І ў канцы выдання навіны культуры. У Вені агучылі вынікі Еўрабачання. Упершыню ў гісторыі конкурсу перамогу атрымала Балгарыя. Прадстаўніца краіны Дарына Йотава узяла рэкордныя 516 балаў, 312 ад гледачоў і 204 ад журы. 27-гадовая артыстка выканала танцавальны поп-хіт «Бангаранга» пра моцную жанчыну, якая кідае выклік правілам. У Балгарыі спявачка сталася вядомаю пасля ўдзелу ў конкурсе X-Factor. Другое месца на Еўрабачанні сёлета атрымаў прадстаўнік Ізраілю Наам Бетан. Ягоны ўдзел у конкурсе суправаджаўся скандалам. 5 краін абвясцілі байкот конкурса. У тым ліку Іспанія, што ўваходзіць у так званую вялікую чацвёрку, пра што шоу страціла частку фінансавання. У топ-5 таксама увайшлі Румынія, Аўстралія і Італія. А вось фаварыты букмекераў фінскі дуэт Лінда Лампеніус і ПТ Паркенан толькі на 6-м месцы. Украіна заняла 9-е. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровым выданні нядзельнай студыі «Белсат». Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на нашы сацыяльныя сеткі. Стаўце лайк і каментуйце гэтае відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».